перайдзем непасрэдна да тэмы нашай першай лекцыі, якая называецца «Рызыкі сучаснага свету і асабістая гатоўнасць». Навогуле, калі пачынаць лекцыю, то, конечно, трэба пачынаць з простага пытання. Што такое рызыка? Рызыка – гэта не катастрофа і гэта не паніка. Рызыка – гэта верагоднасць таго, што нешта пойдзе не так у цяперашнім свеце, у тым асяроддзі, дзе мы жывем. І калі раней надзвычайна нейкія сітуацыі, яны здаваліся нейкім рэдкім выключэннем, якое мы чыталі дзесьці ў кніжках там пра Інданезію ці пра Афрыку, то сёння яны становяцца часткай паўсядзённага жыцця. То есть мы жывем у свеце, дзе адключэнне электраэнергіі, экстрэмальнае надвор'е, тэхнагенныя аварыі, інфармацыйныя атакі і нават ваенныя пагрозы, яны могуць адбывацца нечакана і ўплываць на кожнага з нас. І глобалізацыя, кліматычныя змены, пашыраючыся тэхналогіі і нават палітычная нестабільнасць, яны робяць свет больш узаемазвязаным, але не больш бяспечным. І таму рызыка сёння гэта не нешта далёкае, а частка нашай рэальнасці. І часта ў размовах узнікае фраза «дзяржава, дзяржаўныя структуры павінны пра ўсё паклапаціцца». І сапраўды, у сістэме дзяржаўнага кіравання існуюць службы, якія займаюцца выратаваннем. Існуюць законы, якія накіраваны на забеспячэнне бяспекі насельніцтва. Існуюць сістэмы апавяшчэння. Але важна зразумець, што дзяржава – гэта не чалавек побач з вамі ў нейкую крытычную хвіліну. У першых хвілінах любой надзвычайнай сітуацыі і прыродна-кліматычнай, нейкай тэхнагеннай, вы заўсёды застаецеся сам-насам з абставінамі. То есть са сваёй сям'ёй, са сваімі дзецьмі, са сваімі рашэннямі. Дзяржаўныя службы не могуць быць усюды адначасова, і нават інфармацыя ад дзяржаўных служб можа паступаць з нейкімі затрымкамі. Дапамога можа не прыйсці адразу. І менавіта таму спадзявацца толькі на кагосьці іншага, гэта значыць перакладаць адказнасць за ўласную бяспеку. І гэта не крытыка дзяржаўных сістэм, гэта рэальнасць, якую пацвярджаюць усе крызісы апошніх гадоў. І вось тут мы падыходзім да галоўнага паняцця гэтага курса – падрыхтоўка. Важна адразу зняць страх. То есть падрыхтоўка – гэта не паніка і не параноя. Гэта не пра жыццё у страху і пра... Так, буду прымаць паціхоньку. І не пра чаканне нейкага найгоршага дня. Падрыхтоўка – гэта спакойная, асэнсаваная форма адказнасці. То есть гэта ж, калі вы едзеце ў аўтамабілі, то вы прышпільваеце рэмень бяспекі не таму, што чакаеце аварыі, а таму, што вы разумееце рызыку, што можа быць, калі вы раптам спыніцеся і па інерцыі паляціце ўперад. Гэта як мы маем апцежку дома, не чакаючы хвароб. То есть падрыхтоўка – гэта не прадказанне бяды, а зніжэнне наступстваў, калі нешта здарыцца. І на працягу гэтага курсу мы не будзем палохаць. Мы будзем вучыцца думаць, планаваць і дзейнічаць. То есть вы атрымаеце просты алгарытмы, чек-лісты і разуменне таго, што ў большасці сітуацыях ваша падрыхтаванасць робіць добрае. Бо у крызіс важна не быць самым смелым, а быць падрыхтаваным. І менавіта гэта спачнём. То есть, калі мы прызнаём, што рызыкі – гэта частка нашай рэальнасці, узнікае наступнае важнае пытанне. А з якімі менавіта рызыкамі мы маем справу? Бо немагчыма падрыхтавацца да ўсяго адначасова, не разумеючы, што можа здарыцца ў тым месцы, дзе вы жывеце, і як гэта будзе выглядаць у рэальнасці, на практыцы. Таму вось наступны крок – гэта навучыцца класіфікаваць надзвычайныя сітуацыі. То есть не для таго, каб вешаць ярлыкі, а каб хутчэй арыентавацца і выбіраць правільныя дзеянні. То есть калі вы зразумееце тып пагрозы, у вас з'явіцца тады алгарытм. Алгарытм – гэта тое, што дапамагае дзейнічаць ужо без панікі. Навогуле,
класіфікацыя надзвычайных сітуацый у цяперашнім свеце яна дзеліцца на 4 групы. Гэта тэхналагічныя аварыі, то есть звязаны з нейкімі машинамі, тэхналогіямі, якія выкарыстоўвае чалавек. Это могуць быць пажары, аварыі, нейкія блэкаўты. Другая група – гэта сацыяльныя надзвычайныя сітуацыі, звязаныя з дзеяннем людзей. То есть гэта нейкія масавыя беспарадкі, гэта можа быць паніка, гэта можа быць дэзінфармацыя. Третья група – гэта натуральныя і кліматычныя, прыродна-кліматычныя надзвычайныя сітуацыі, звязаныя з 3 асноўнымі геалагічнымі сферамі. То есть атмасфера, гідрасфера і літасфера. Гэта вельмі вялікі спіс, пра іх мы будзем гаварыць. Это і паводкі, і спёка, і маразы, это землятрусы, вывяржэнне вулканаў і так далей. Ну і чацвёртая група, на жаль, рэальная, гэта ваенныя і гібридныя пагрозы. Ну, як я ўжо сказаў, тэхналагічныя надзвычайныя сітуацыі, яны звязаны з інфраструктурай і тэхнікай. То есть, і па сутнасці, з інфраструктурай і тэхніка гэта тое, без чаго мы не ўяўляем сучаснае жыццё. І асноўная асаблівасць тэхналагічных надзвычайных сітуацый у тым, што яны часта адбываюцца раптоўна, але пры гэтым цалкам прадказальныя. Мы ведаем, што электрасеткі могуць выходзіць з ладу, газ можа быць небяспечным, агонь распаўсюджваецца вельмі хутка. І ў такіх сітуацыях вырашальныя не гераічныя нейкія ўчынкі, а простыя веды. Як адключыць электрычнасць, як адключыць водаправод, калі ён прорваўся, і як эвакувацца нават з той зоны, дзе ўзнікла небяспека этой тэхналагічнай сітуацыі. Ну, і як не пагоршыць нават сітуацыю. То есть, і большасць ахвяр тэхналагічных надзвычайных сітуацыях гэта яны ўзнікаюць у выніку панікі або неправільных дзеянняў. Ну, напрыклад, апошняя ось такое громкая справа гэта у навагоднюю ноч у Швейцарыі пачаўся пажар у звычайным бары, дзе моладзь адзначала Новы год. І менавіта неправільнае дзеянне, то есть калі пачынаецца пажар, варыянт А – трэба шукаць аварыйнае выйсце, другое – спрабаваць тушыць пажар. Што рабілі гэтая моладзь? Яны глядзелі, як гарэла столь, якая была зроблена з лёгкагаручых матэрыялаў, і нават здымалі гэта на тэлефон. Не ведаю для чаго. Канешне, яны згубілі час, калі можна было эвакувацца, і шмат людзей просто пацярпела нават не ад агню, а ад вось гэтых атрутных газаў, якія ўзніклі пры гарэнні гэтых пластыкавых матэрыялаў у гэтым бары. Або у 24-м годзе, у жніўні месяцы, у жылым доме у Познані на вуліцы Крашэўскага адбыўся пажар і выбух падчас тушэння. То есть нешта ўзарвалася, наколькі я ведаю, там нават расследаванне показала, што это або нейкія газавыя балоны захоўваліся у падвале, або нешта. Ну і двое пажарных загінула падчас аперацыі. Ну, 100 чалавек, правда, удалося эвакуваць без наступстваў, але 14 чалавек яны атрымалі траўмы і пашкоджанні падчас эвакуацыі. Ну і такіх выпадкаў можна прывесці вельмі шмат. Напрыклад, у Польшчы, дзе развіты вугальны сектар, час ад часу адбываюцца аварыі на вугальных шахтах. І вот апошняе там было, калі на шахце Кнуров-Шчыгловіцы узгарэў метан, газ, і один шахтёр загінуў, 15 атрымалі траўмы ад апёкаў, былі шпіталізаваны у спецыяльным шпіталі. Ну, то есть тут можна так сказаць, што пажар у бары – гэта прыклад такой стыхійнай пагрозы, якая ўзнікла, і тыя страты людскія, яны ўзніклі ў сувязі з неправільнымі паводзінамі. А вот эта тэхналагічная аварыя на шахце – гэта прыклад, дзе працэс вытворчасці з'яўляецца дастаткова небяспечным і можа ўплываць на чалавека.
Ну вось таксама апошні такі громкі это выпадак, гэта Берлін, калі у першую суботу студзеня 26 года адбыўся масавы блэкаут, выкліканы паджогам кабеляў высокай напружанасці, якія праходзілі па мосту над каналам Тельдов у раёне Ліхтарфельда. І ў выніку пажара былі пашкоджаны шматлікія лініі электраперадачы, што прывяло да шырокіх адключэнняў электрычнасці. Ну, было закранута до 50 тысяч хатніх гаспадарак і каля 100 тысяч чалавек. Уяўляеце, Берлін, сталічны горад. Ну, і перад гэтым, дарэчы, у 21 годзе было нешта падобнае, калі ў раёне Köpenick падчас будаўнічых работ была пашкоджана ключавая электралінія, і без электрычнасці засталося каля 30 тысяч чалавек. То есть у першым выпадку можна убачыць, што один пашкоджаны кабель ён прывёў да паралічу цэлага раёну Берліну з вялікай колькасцю людзей. І пытанне нават не ў тым, вось чаму здарыўся блэкаут, а пытанне ўзнікае, ці гатовыя людзі былі жыць без электрычнасці там суткі, трое сутак, гэтак далей. Ну, вот гэтыя берлінскія блэкауты, яны паказалі, што гарады, яны вельмі ўразлівыя, і наяўнасць інфраструктуры гэта не гарантыя того, што яна будзе працаваць пры нейкіх аварыйных катастрафічных выпадках. Ну і калі вось гэтая інфраструктура пашкоджваецца, то выжываюць тыя, хто быў да гэтага гатоў. Ну і вось якія паводзіны людзей выявіў берлінскі блэкаут. Што спрацавала? Спрацавала тыя, значыць, людзям выжыць дапамагло тым, у каго былі ліхтарыкі, запас вады, радыё, таму што адсутнасць электрычнасці абрубіла магчымасць там глядзець тэлебачанне або слухаць радыё праз ноутбук. Плюс быў для тых людзей, якія не пачалі масава ездзіць і ствараць хаос. Ну і, канешне, спрацавала суседская ўзаемадапамога, асабліва з пажылымі людзьмі. Што не спрацавала? Гэта надзея толькі на мабільны тэлефон, на смартфон. Не спрацавала надзея на банкаўскія карткі, таму што пры адсутнасці электрычнасці не працуюць і банкаматы, так што наяўныя грошы заўсёды трэба мець. Ну і вельмі важна гэта вось тое, што людзі часам пры адсутнасці электрычнасці пачынаюць хутка запальваць свечкі. То есть свечкі без кантролю — это вялікая рызыка пажараў, і ў Берліне былі выпадкі, калі людзі спрабавалі сябе, называецца, увечары асвятліць, і ўспыхвалі гаручыя матэрыялы, і пажары, ну, не адзін здарыўся, некалькі дзесяткаў, то нават соцен узрасла колькасць пажараў у той перыяд у Берліне. І тут можна так сказаць, што блэкауты сапраўды гэта не фантастыка з нейкіх кніжак або фільмаў, гэта рэальнасць, і яна час ад часу здараецца. Блэкауты пачынаюцца без папярэджвання, ніхто вам не паведаміць за 30 хвілін, што, прабачце, праз там колькі 30 хвілін у вас вырубіцца электрычнасць. Ну і трэба разлічваць на сябе некалькі сутак. То есть трэба падрыхтоўвацца і помніць, што падрыхтоўка — гэта камфорт і бяспека. Ну, блэкауты бываюць не толькі ў вялікіх гарадах, у Берліне, у Еўропе, у Амерыцы, яны ёсць і ў Беларусі. І тут самы, мабыць, такі выпадак цяжкі. Гэта ліпень 24 года у Мазыры, калі да Мазыра прыйшоў моцны паветраны фронт, які проста-напроста паваліў вялікую колькасць дрэваў у лясным масіве, а гэтыя дрэвы, вось, калі ўбачыць у левым верхнім куту, убачыць там лініі электраперадач, гэтыя дрэвы паваленыя, яны проста-напроста разбурылі лініі электраперадач, якія вялі да Мазыра, да галоўнай падстанцыі, вот этой ПС-330, вось, давалі электрычнасць. То есть лінія абарвалася, паступленне электраэнергіі ў Мазыр спынілася, то есть паваленыя дрэвы — гэта адно, але пашкоджаныя лініі электраперадач прывялі да таго, што
большая частка горада і прыгарадаў засталася без электрычнасці. То есть парушылася не толькі праца светлафораў, грамадскага транспарту, мабільнай сувязі, але нават і некаторыя прамысловыя прадпрыемствы спыніліся. Ну а медыцынскія установы, добра, што там дзесьці былі аварыйныя генератары, яны пачалі выпрацоўваць электрычнасць і трошки падтрымалі жыццядзейнасць сваіх больных. То есть, і тут вельмі важна зразумець, што часам вось такі вось інфраструктурны крызіс у выпадку дзеяння прыроднай сілы на інфраструктурны аб'ект, то есть прыродная сіла паўплывала на тэхнагенныя нейкія элементы. Гэта стала звычайна для рэгіёна летняя стыхія. Яна літаральна гэты вецер прайшоў на працягу паўгадзінкі, але нарабіў столькі, што разбіраліся некалькі тыдняў. І наступствы доўжыліся вельмі доўга, таму што частка раёнаў Мазыра яна без святла заставалася да некалькіх сутак. І аднаўленне шло паступова, не адразу, не ўсюды аднолькава, і людзі нават не мелі выразнага разумення, калі ўсё нармалізуецца. То есть это якраз вот эта мазырская надзвычайная сітуацыя, гэта паказчык таго, што нават кароткая прыродная падзея можа мець доўгі хвост наступстваў у сувязі з лёгкай падатлівасцю інфраструктурных аб'ектаў. Ну і мазырскі ураган ён паказаў, што крызіс гэта не абавязкова катастрофа на экране. Часам гэта проста ноч, без святла, сувязі, адказаў, і менавіта да такіх сітуацый трэба рыхтавацца. І гэтыя выпадкі мазырскі і берлінскі, яны ілюструюць, што надзвычайныя сітуацыі могуць здарыцца літаральна адзін раз у жыцці чалавека, але яны адбываюцца. І гэтыя прыклады дапамагаюць зразумець, што рызык вельмі шмат, і яны розныя, але яны сапраўдныя, канкрэтныя і могуць паўплываць на кожнага. Сацыяльныя надзвычайныя сітуацыі – это сітуацыі, дзе галоўнай крыніцай небяспекі становяцца людзі і інфармацыя. Гэта могуць быць масавыя беспарадкі, некантралюемыя натоўпы, паніка, дэзінфармацыя і чуткі. І сацыяльныя надзвычайныя сітуацыі яны асабліва небяспечныя тым, што распаўсюджваюцца хутчэй за агонь або ваду. Адна фейкавая навіна можа выклікаць сотні неправільных рашэнняў, а паніка нават часта шкодзіць мацней, чым першапрычына крызісу. І вось тут ключавыя навыкі. Гэта, канешне, крытычнае мысленне, уменне не паддавацца эмоцыям і разумець паводзіны натоўпу. То есть у такіх сітуацыях важна не быць у курсе ўсіх навін, а аддзяляць інфармацыю ад шуму. Ну і прыкладаў, конечно, таких масавых вось этих сацыяльных надзвычайных сітуацый можна прыводзіць вельмі шмат. Напрыклад, у Сеуле 2022 год святкаванне Хэллоуіна у вузкай вуліцы без кантролю натоўпу прывяло до таго, што было 158 загінулых і сотні параненых. То есть не было ні пажару, ні панікі спачатку, але толькі перанасычэнне прасторы. І ўсё, задавілі адзін аднаго. То есть натоўп забівае ціха, без крыкаў і агню. Або у Саудаўскай Аравіі ў 2015 годзе мільёны паломнікаў пры высокай тэмпературы і дрэннай каардынацыі патокаў гэтых паломнікаў прывяло до таго, што афіцыйна было больш за 700 загінулых, а неафіцыйна значна больш, тысячы траўмаваных. То есть нават рэлігійнае мерапрыемства з добрымі намерамі можа стаць сацыяльна надзвычайнай сітуацыяй. Або Індыя, 13 год, горад Кумб-Мела, даўка на чыгуначнай станцыі падчас масавага паломніцтва. Таксама, то есть наяўнасць транспарту, вельмі шчыльнай забудовы, транспартнай магістралі плюс натоўп, это прывяло да павышанай смяротнасці. Асноўнымі ахвярамі, там было 36 загінуўшых, это былі жанчыны і пажылыя людзі. Турын, 2017 год, прагляд футбольнага матчу на плошчы. І тут хлуслівы нейкі распавед пра тое, што дзесьці там адбыўся выбух, паніка на натоўпе, паляцела, больш за 1500 было параненых і адна жанчына загінула. Ну, тут прыводзіцца яшчэ Хьюстон, 2021 год, это Астраволд фестываль, і так, я уже пераскочыў, і Францыя,
Но і мабыць з беларускіх прыкладаў это можна ўзгадаць трагедыю на станцыі метро Неміга. Таксама калі пасля раптоўнай навальніцы людзі спрабавалі кінуцца назад у падземны пераход і 53 загінулых, пераважна моладзь, і так што можна тут зразумець, што асноўныя урокі з гэтых прыкладаў кейсаў тое, што натоўп становіцца небяспечным нават без агрэсіі. Галоўным фактарам рызыкі з'яўляюцца вузкія месцы, забудаваныя тэрыторыі, паніка і чуткі забіваюць хутчэй за агонь. Асноўнымі ахвярамі з'яўляюцца выпадковыя людзі. Ну і асаблівае значэнне мае асабістыя паводзіны. То есть агульная не культура і не палітыка. Агульна гэта перш за ўсё памятаць, што натоўп гэта фізіка і словы, паведамленні. Людзі могуць стаць пагрозай для вас раптоўна, нават не ўсведамляючы, што яны несуць гэтую агрэсію. Небяспека дэзінфармацыі шутак таксама гэта адзін з кампанентаў сацыяльных надзвычайных сітуацый, і тут таксама можна прывесці вельмі шмат. То есть гэта і падчас пандэміі COVID-19, што распаўсюджанне, што вірус гэта выдумка, вакцыны забіваюць, чыпаванне яно небяспечна для чалавека, алкаголь, чеснок і баня лечыць COVID. Ну і наступствы гэтай дэзінфармацыі было то, што людзі тысячамі адмаўляліся ад лячэння, павялічылася смяротнасць. Напрыклад, тым жа Іране спрабавалі лечыцца алкаголем, пры гэтым не этанолам, а метанолам. Это былі масавыя атручванні. Ну і, канешне, вот эта дэзінфармацыя такая, яна спрыяла, напрыклад, нападзенням на гвалт у адносінах да медыкаў. То есть можна тут сказаць, што дэзінфармацыя она можа быць больш смяротнай за сам вірус. Ну і такіх прыкладаў таксама можна прывесці шмат. Напрыклад, у Індыі там в 17-м годзе праз WhatsApp пайшлі фейківыя паведамленні пра крадзежы дзяцей, і это былі паведамленні «Ось знаёмы сказаў» і так далее. Ну і наступствы, што каля 30 чалавек былі забіты натоўпам, быццам бы як віноўны ў гэтых крадзежах дзяцей. Ну і пры этом ахвярамі сталі выпадковыя падарожнікі, нават еўрапейцы або нейкія бедныя людзі і так далее, то есть не асацыяльныя людзі. Або у США ў 2016 годзе такая знакамітая дэзінфармацыйная акцыя, его называлі Pizzagate, калі пачаў распаўсюджвацца фейк пра дзіцячыя злачыны клану нейкай піцэрыі, то есть распаўсюджванне вот этой тэорыі змовы ў інтэрнэце. Ну і наступствамі стала, што узброены чалавек просто адкрыў агонь у піцэрыі, і былі пацярпелыя як смяротна параненыя, так і раненыя. То есть дэзінфармацыя она можа ператварыць чалавека ў тэрарыста нават без нейкіх падстаў ідэалагічных. Так што трэба памятаць, што не буду доўга распавядаць пра прыклады дэзінфармацыі шутак, але агульнымі наступствамі дэзінфармацыі это з'яўляецца, конечно, і смерць і траўмы, гэта і паніка і даўка, гэта самасуды, это можа быць параліч гарадоў, это можа быць страта даверу, напрыклад, да дзяржаўных структураў, ну і перагрузка экстранных службаў. І тут трэба памятаць, што дэзінфармацыя гэта не памылка, гэта перасылка непраўдзівай інфармацыі, гэта вялікая рызыка. І калі вы раптам перасылаеце чутку, якая не абапіраецца на праўдзівую інфармацыю, то есть вы становіцесь часткай надзвычайнай сітуацыі. Чалавек увесь усю сваю гісторыю жыў у пэўных умовах навакольнага асяроддзя. І гэтыя умовы навакольнага асяроддзя, яны, конечно, з аднаго боку маглі спрыяць чалавеку, ну а, конечно, і не спрыяць чалавеку. Ну і прыродна-кліматычныя надзвычайныя сітуацыі гэта такія сітуацыі, якія шкодзяць жыццю чалавека, яго інфраструктуры і звязаны з прыродным асяроддзем. То есть это могуць быць паводкі, гэта буры ўраганы, гэта можа быць працяглая спёка, это анамальныя марозы, то есть моцныя марозы, але
хутчэй правильно назваць нават анамальныя марозы, то есть не характэрныя да гэтай тэрыторыі, або, напрыклад, землетрусы. То есть іх часта ўспрымаюць гэтыя прыродна-кліматычныя надзвычайныя сітуацыі як нешта натуральнае, да чаго немагчыма падрыхтавацца. Але практыка паказвае адваротнае. Большасць негатыўных наступстваў прыродных катастроф яны звязаны не з самой стыхіяй, а з адсутнасцю падрыхтоўкі і спадзяваннем, што вы выжывеце. І прыродныя надзвычайныя сітуацыі яны звычайна маюць нейкае папярэджанне, або прагнозы спецыялістаў, або нейкія пэўныя знакі, або змены ў асяроддзі. І ігнараванне гэтых сігналаў, гэтых знакаў, гэтых зменаў ў асяроддзі – гэта адна з самых распаўсюджаных памылак. Вось некаторыя прыклады я прывяду. Паводка на Одры – гэта паўднёва-заходняя частка Польшчы. Вельмі моцная была ў 97-м годзе, і ў мінулым годзе таксама гэта была вельмі моцная. Па-першае, яна пачалася не з таго, што нешта здарылася на тэрыторыі Польшчы, а прыйшла вялікая вада з тэрыторыі Чэхіі, дзе ў горных далінах выпала там нават некалькімесячная норма ападкаў. І вада раптам, па законах фізікі, гідралогіі, яна сабралася ў русла рэк і паняслася, рэкі малыя зліваюцца паміж сабой, і Одра, як рэка, якая прымала гэтыя прытокі, яна успрыняла гэтую воду. Аб'ём вады ён займае пэўны, вода займае пэўны аб'ём, і, конечно, вот эта масавая вода, якая поступила з Чэхіі, яна просто разлілася па прылегаючай тэрыторыі, якая ўжо было забудавана. Па-першае, старажытныя даліны рэк, яны былі забудаваны чалавекам, шмат якія гарады, яны хацелі домікі бліжэй да ракі, каб прыгожы быў від, але гэта рэкі горнага характару, па сутнасці, можна так сказаць. І кароткачасова адбылася гібель людзей, разбурэнне інфраструктуры, затапленне жылой тэрыторыі, інфраструктурных аб'ектаў, прамысловых прадпрыемстваў, гарадскіх ачышчальных збудаванняў з усёй той гадасцю, якая там накоплівалася, тых жа самых бальніц, і, канешне, гэта эвакуацыя дзесяткаў тысяч. І вось прыродна-кліматычныя сітуацыі, яны заўсёды маюць пэўныя наступствы ў часе, таму што нават праз пэўныя там месяцы на гэтай тэрыторыі, якая там ужо вода зышла вялікая, але захоўваліся эпідэміялагічныя рызыкі. Я ўжо гаварыў, што вот эта вялікая вода мінулы год, яна просто-напросто змыла усе нечыстоты, якія захоўваліся былі на гэтых ачышчальных збудаваннях, усё гэта пацякло ў рэкі. І рызыка была вельмі вялікая. То есть, там, конечно, прэвентыўныя меры былі ў выглядзе хларыравання вады, але ўсё-такі разбурэнне эканомікі рэгіёна, інфраструктуры рэгіёна да цяперашняга часу у надольным Слёнску ў Польшчы ідуць аднаўленні. Конечно, і псіхалагічныя траўмы людзей. А доўгатэрміновыя наступствы это тым, што гэтыя гарады ўжо падумалі, што хоць это і была паводка там 100годдзя, так, быццам гаварылі, толькі раз 100 год бывае такая паводка. Тут, бачыце, здарылася трошкі часцей. Але яна прымушае думаць пра змены гарадскога планавання гарадской тэрыторыі. Пра доўгатэрміновым наступствам з'яўляецца тое, што пачынаецца расці страхавыя выдаткі. І трэба думаць, што рабіць з рэчышчамі гэтых рэк. Другая група надзвычайных сітуацый – гэта марозы і экстрэмальны холад. Для нашай прыроднай зоны, конечно, мороз, нават то, што зараз там мінус 10, мінус 20, гэта не экстрэмальны холад, таму што мы просто ад яго адвыклі, і для нашай кліматычнай зоны гэтай тэмпературы нармальны паказчык. Але для, напрыклад, такіх краін, вось як паказаны фотаздымак справа зверху, гэта Іспанія паказана, экстрэмальны холад нават мінус 10 градусаў і выпадзенне снегу – гэта сапраўды прыродна-кліматычная надзвычайная сітуацыя, таму што паралізуецца ўсё. У Паўночнай Амерыцы перыядычна бываюць зімовыя крызісы ў паўднёвых штатах, у Злучаных Штатах Амерыкі, напрыклад, у Тэхасе, у Фларыдзе, таму што там па
законах прыроды, вось это вядомая прыродная заканамернасць, з Арктыкі прыходзяць холодныя арктычныя масы, марозныя масы, яны прыносяць масу вільгаці, плюс сутыкаюцца з трапічнымі вільготнымі, і Тэхас і Флорыда пакрываюцца снегам, і маразы могуць быць мацнейшыя, таму што это прыводзіць і да масавых адключэнняў электрычнасці, і да пашкоджанняў, напрыклад, структуры водаправодаў, каналізацыі. Это, конечно, смерць ад холаду, это дэфіцыт вады, ну і, конечно, сярэднетэрміновыя наступствы вельмі вялікія. Нават у Беларусі зараз, калі, вот нашай памеранай кліматычнай зоне, вот это рэзкае паніжэнне тэмпературы, яно выклікае шмат якія парушэнні у інфраструктуры забеспячэння гарадоў. Водаправод, цеплазабеспячэнне, электрычнасць, гэтак далей. І асабліва шкодзяць гэта не толькі вось гэтыя маразы, а перапады тэмпературы. То есть, калі мароз змяншаецца адлігай, пачынаюцца нарастанне льда на правадах, на інфраструктуры, пашкоджанні дахаў тых жа самых, абрывы лініі электраперадач. І гэта дастаткова вялікія страты для гарадоў і для цэлых дзяржаў. Землятрусы зразумела, то есть шмат якія рэгіёны нашай планеты знаходзяцца ў сейсмічна актыўных зонах, і такія пашкоджанні інфраструктуры гэта вядомая тэма. Но да прыродна-кліматычных надзвычайных сітуацый можна аднесці нават прыродныя пажары, якія часам здараюцца і не толькі ў трапічных зонах, але ў памераных зонах, нават і ў умовах Беларусі і той жа самай Польшчы, калі выгараюць велізарныя тэрыторыі, і тут шмат другасных наступстваў, таму што это не проста выгаранне лесу, гэта пашкоджанне інфраструктуры, гэта выброс велізарнай колькасці прадуктаў згарання ў атмасферу, то есть это ўплыў яшчэ і на здароўе, на лёгкія і так далее. І што тут яшчэ можна сказаць? Пра ураганы я ўжо згадаў. Напрыклад, прыродна-кліматычная надзвычайная сітуацыя можа выклікаць тэхнагенную сітуацыю, як у ліпені ў Мазыры. Это могуць быць спёкі, цеплавыя хвалі, то есть для Еўропы перыядычна летам уже вось гэтыя цеплавыя хвалі і зоны спёкі становяцца сапраўды надзвычайнай сітуацыяй не толькі для паўднёвых краін, такіх як Іспанія, Італія, але нават і для ўжо краін, якія знаходзяцца ў памеранай зоне і паўночней. Напрыклад, у 2003 годзе па ўсёй Еўропе было зафіксавана больш за 70 000 смерцяў менавіта ад спёкі, таму што ўзрастае нагрузка на сардэчна-сасудзістую сістэму, і гэта прыводзіць да моцных парушэнняў здароўя і да смерцяў. І засухі, як такія доўгатэрміновыя перыяды часу, калі на пэўнай тэрыторыі існуе павышаная тэмпература пры недахопе ападкаў. Яна можа прыводзіць і не толькі да недахопу вады, але і да гібелі жывёл, як дзікіх, так і дамашніх. І у сярэднетэрміновы час прыводзіць да голаду і ўнутранай міграцыі, канфліктаў нават за рэсурсы і разбурэння эканомікі. І ось калі разглядаць прыродна-кліматычная надзвычайная сітуацыя, тут трэба памятаць, што сама катастрофа яна можа доўжыцца ўсяго толькі гадзінай, а вось яе наступствы гэта будзе цэлы ланцужок. Кароткатэрміновыя, сярэднетэрміновыя і доўгатэрміновыя. І вопыт назірання за гэтымі сітуацыямі на нашай планеце нават паказвае, што доўгатэрміновае наступства это можа быць нават змена структуры грамадства. Як можна паглядзець на Бліжнім Усходзе, дзе вельмі моцна гэта праяўляецца нават у выглядзе ваенных дзеянняў. То есть другаснымі з'яўляюцца надзвычайнымі сітуацыямі, гэта ўжо ваенныя дзеянні. І ваенныя гібридныя пагрозы. Гэта, мабыць, без перабольшання самая складаная і эмацыйна цяжкая тэма ў нашым курсе. І менавіта таму яе немагчыма абысці. Ваенныя і гібридныя пагрозы яны закранаюць не толькі тых, хто апынуўся ў зоне баявых дзеянняў. І сучасныя ваенныя канфлікты паказваюць, што мяжы паміж фронтам і тылам амаль што ўжо няма. То есть нават там, дзе не гучаць выбухі, людзі сутыкаюцца з наступствамі вайны ў паўсядзённым жыцці. Ваенныя дзеянні гэта не толькі непасрэдна баі,
потому что для цивільных людзей гэта военный дзень азначаюць, па-першае, небяспеку для жыцця, гэта разбурэнне інфраструктуры, гэта страта доступу да медыцыны, да транспарту, базовых нейкіх паслуг, ну і, канешне, гэта масавыя перамяшчэння людзей. І нават абмежаваныя або лакальныя баявыя дзеянні маюць эфект даміно, які закранае шырокія рэгіёны. Ну і прыклад Украіны паказвае вельмі яскрава гэта. Паветраная пагроза падчас ваенных дзеянняў гэта адна з самых псіхалагічна цяжкіх, бо яна заўсёды, канешне, яна раптоўная. Небяспека прыходзіць зверху, і чалавек часта доўга не бачыць крыніцы пагрозы, ён можа пачуць нейкі гук, а пагроза прылетае раптоўна. І вось паветраныя атакі, яны змяняюць паводзіны людзей, рытм жыцця і структуру гарадоў і прымушаюць вучыцца. Першае, гэта хутка рэагаваць на сігналы, гэта шукаць укрыцці, ведаць, па-першае, дзе ўкрыцці і ісці да яго, ну і жыць з пастаяннай невызначанасцю. І цяперашнія якраз ваенныя канфлікты і войны, якія адбываюцца на нашай планеце, яны гэта вельмі яскрава паказваюць, што псіхалагічны стан людзей, які жывуць пад пастаяннымі паветранымі пагрозамі, вельмі крытычны. Ну і гібридныя пагрозы, якія асабліва небяспечны тым, што не заўсёды выглядаюць як надзвычайная сітуацыя. І часам нават жывучы ў еўрапейскай краіне, гэтыя ось гібридныя пагрозы, яны быццам бы, калі раптам нас не закранаюць, яны праходзяць побак ад нас, трошкі ў баку. Што сюды адносіцца? Гэта, перш за ўсё, саботажнае дзеянне, гэта наўмыснае пашкоджанне інфраструктуры, энергасістэм, сувязей. Ну, напрыклад, у Польшчы там падпальвалі гандлёвыя залі. Ну, вось я прыводзіў прыклад Берліна, дзе было мэтанакіраванае падпальванне, нават вядома, хто гэта зрабіў, ужо там разбіраюцца спецслужбы, менавіта падпальванне гэтых электрычных магістраляў. Гэта інфармацыйныя аперацыі, то есть нейкія фейкі, чуткі, каб распальваць паніку. Ну і, конечно, кібератакі, потому что зараз наше жыццё, оно такое диджитализированное, мы связаны с банковской системой, с интернетом, то есть мы завязаны на интернет-банкинги, на интернет-сервисы и так далее. Ну и ось пры гэтых гібридных пагрозах часто людзі нават доўга не могуць зразумець, што ж такое адбылася, і губляюць час. Самы каштоўны ресурс у крызісы. І адна з самых небяспечных рэчаў у кантэксце ваенных і гібридных пагроз гэта псіхалагічная абарона праз адмаўленне рэальнасці. То есть фразы кшталту «гэта не пра нас, у нас такога не будзе, гэта палітыка, мяне не датычыцца, я зараз тут у сваёй кватэркі перасяжу». І сучасныя канфлікты, ваенныя канфлікты, яны паказваюць, што нават без непасрэдных баявых дзеянняў людзі сутыкаюцца з адключэннямі, дэзінфармацыяй, страхам, стрэсам і разбурэннем звыклага жыцця. І тут вельмі важна акрэсліваць тое, што падрыхтоўка да такіх ваенных і гібридных пагроз гэта не пра чаканне вайны, гэта пра захаванне жыцця, пра зніжэнне панікі, пра псіхалагічную устойлівасць і пра здольнасць дзейнічаць, а не паралізавацца. То есть падрыхтаваны чалавек, ён не жыве ў страху, ён жыве з разуменнем і планам. І вось, нягледзячы на розніцу паміж вот этими рознымі надзвычайнымі сітуацыямі, там, тэхналагічнымі, сацыяльнымі, прыроднымі, ваеннымі, у іх ёсць агульнае, што ў крытычны момант часу на роздум ёсць мінімум. І менавіта таму разуменне тыпу пагрозу яно дае вам галоўнае арыенцір для дзеянняў. Не ідэальны нейкі план, а першы правільны крок. У наступнай часткі мы перайдзем да класіфікацыі самага важнага – асабістай і сямейнай гатоўнасці. То есть до того, што вы можете самі зрабіць без спецыяльнай падрыхтоўкі ўжо сёння. То есть памятаць трэба, што у любых пагрозах самая надзейная апора – гэта вы і вашыя блізкія.
Калі мы говорим про бяспеку, важно памятаць одну простую рэч. Ніякія планы, сістэмы, дзяржаўнай службы не працуюць без канкрэтнага чалавека. У крызіс заўсёды дзейнічае не насельніцтва, а вы у сваім доме, у сваім аўтамабілі, са сваёй сям'ёй. І таму падрыхтоўка павінна пачынацца не з нейкіх інструкцый, а з самаразумення і ацэнкі ўласных рызык. Першая памылка – гэта думаць пра рызыкі неяк абстрактна. То есть рызыка заўсёды лакалізавана. І тут трэба задаць сабе некалькі базовых пытанняў. Першае, дзе я жыву? То есть колькі паверхаў мае дом? Якая нават лестнічная клетка? Наяўнасць ліфта? Што у вас дома? Газ або электрапліта? Старая ці новая праводка? Ці ёсць падвалы? Ці ёсць побач сховішчы? Ці ёсць нейкія бяспечныя памяшканні? Нават вопыт Украіны паказвае, што гаварылі там пра так званае правіла 2 сцен, правда, зараз гавораць пра 3 сцены, то есть у шматпавярховых дамах трэба выбіраць бяспечна будзе тое памяшканне, якое мае 2, пасля, правда, сказалі 3, трэба капітальна пабудаваныя сценкі. То есть яны забяспечаць устойлівасць. То есть часовыя перагародкі, яны пры цяперашніх выбухах, яны вельмі небяспечна лёгка ламаюцца. Другое пытанне, як вы перамяшчаецеся. То есть пешком, на грамадскім транспарце, на аўтамабілі, нават ці ёсць у вас свой ровар, які час сутак вы звычайна перамяшчаецеся, і ці ёсць у вас нейкія запасныя маршруты. Ці ёсць традыцыйныя маршруты, ёсць запасныя. Ну і трэцяя група пытанняў – гэта з кім я жыву і за каго несу адказнасць. Рызык аднаго чалавека і рызыка сям'і 3 або 9 чалавек – гэта розныя рэчы. І чым больш людзей залежаць ад вас, тым важней просты і зразумелы план. Дарэчы, вось пры ацэнкі ўласных рызык можна разгледзець опыт як Беларусі, так і Польшчы. Я бы так сказал, это мой пункт гледжання, што все-таки ў Беларусі неабходна больш разлічваць на сябе ў першыя гадзіны надзвычайнай сітуацыі. Потому что нават тут это мазырскі кейс паказаў, што быў абмежаваны доступ да афіцыйнай інфармацыі. То есть людзі нават пры падыходзе да Мазыра магутнага паветранага фронту яны не атрымалі ніякай інфармацыі, што будзе зараз хуткі вецер. Хавайце там незамацаваныя прадметы, самі схавайцеся, беражыце сябе. Не было інфармацыі. Для Польшчы наадварот, я лічу, што ёсць сістэма апавяшчэння, але яны патрабуюць вашай увагі і дысцыпліны, а не нейкага пасіўнага чакання. У крызісах найбольш пакутуюць не тыя, хто слабы, а тыя, каго мы не ўлічылі загадзя. Першая група – гэта дзеці рознага ўзросту, таму што часам яны проста не разумеюць маштабу небяспекі, асабліва наглядзеўшыся мульцікаў і фільмаў. Па-другое, яны капіруюць паводзіны дарослых. І дзеці мацней за дарослых рэагуюць на страх. То есть і дзіцяці патрэбны не тлумачэнні, а нейкая прадказальнасць. Што рабіць, куды ісці і хто за каго адказвае. Другая група – гэта пажылыя людзі. Па-першае, яны могуць мець праблемы з мабільнасцю. Часта яны ігнаруюць небяспеку. Ой, я ўжо ўсё столькі пражыў, мяне гэта ўжо не дакранецца, я гэта ўсё бачыў. І, конечно, маюць патрэбу ў лекавых запасах і нейкай медыцынскіх пэўных працэдурах. Людзі з інваліднасцю. Кожны чалавек з інваліднасцю, ён патрабуе індывідуальных рашэнняў, і тут нельга дзейнічаць па нейкіх агульных інструкцыях. Тут павінны быць свае чэк-лісты. І чацвёртая група, уразлівая група, гэта хатнія жывёлы, тыя, каго мы прыручылі. Таму што гэта, па-першае, крыніца дадатковага стрэсу,
І без падрыхтоўкі яны могуць стаць перашкодай для эвакуацыі. Напрыклад, існуючыя правілы эвакуацыі грамадзянства насельніцтва, яны як у Беларусі, так і ў Польшчы, яны не прадугледжваюць вываз таксама хатніх жывёл. Так што эвакуацыя, хутчэй за ўсё, гэта будзе ваша індывідуальная, і яе трэба таксама прадумаць, і тым ліку забяспечыць хатніх жывёл сваім трывожным чамаданчыкам. Псіхалагічная гатоўнасць. Большасць людзей думае, што ў крызіс галоўнае гэта фізічная сіла або нейкія веды. А практыка паказвае, што гэта все-таки псіхалагічны стан. Стрэс, ён не робіць нас глупымі, ён робіць нас вузкімі. То есть мы губляем пры стрэсе здольнасць думаць шырока і бачыць нейкія варыянты. І звычайна гавораць, што ёсць 3 базавыя рэакцыі на небяспеку. Павінны быць: замерці, сцішыцца, бегчы і змагацца. Ну і вось праблема ў тым, што базавая рэакцыя першая, замерці, гэта самае часта, таму што і вот тут дапамагае што? Па-першае, загадзя прадуманыя алгарытмы, простыя дзеянні пакрокавыя, то есть зрабі крок першы, паглядзі далей, пасля крок другі. Ну і разуменне, што страх гэта все-таки нармальная эмоцыя, і з ёй можна справіцца. У крызіс няма часу на ідэальнае рашэнне. Ёсць толькі дастаткова добрыя. І асновы прынцыпы такія: гэта бяспека перш за ўсё, то есть не рызыкаваць без патрэбы, час важней камфорту, лепш незручна, чым небяспечна, і простыя рашэнні яны лепшыя за складаныя. Ну, таксама, калі глядзець тэрыторыі Польшчы, Еўропы, тэрыторыі Беларусі, у Польшчы, напрыклад, рэкамендацыя была б, што выконваць указанні службаў, якія паступаюць праз нейкія інфармацыйныя каналы, бо тут іх некалькі такіх, мы пра іх таксама яшчэ будзем гаварыць. Сістэмы быццам бы апрабіраваны, яны працуюць, і калі ім не перашкаджаюць. Пра Беларусь цяжка сказаць, што быццам бы ідзе навучанне людзей паводзінам у крытычных сітуацыях, але вось практыка паказвае, што з гэтых чакання афіцыйных указанняў можа быць вельмі доўгім. Ну і таксама, калі абагуліць папярэдні блок, то можна сказаць, што асабістая сямейная гатоўнасць гэта не пра страх, это пра яснасць. Хто я, дзе я, з кім я і што я раблю, калі нешта ідзе не так. Ну і в наступным блоку мы пераходзім ад мыслення да практыкі і пагаворым пра планаванне. Планаванне – гэта структурная дзейнасць. То есть у крызісах мы не прыдумваем, мы выконваем тое, што было прадумана загадзя. І менавіта таму планы павінны быць простымі, зразумелымі і прыстасаванымі да рэальнага жыцця. Я б прапанаваў мець 3 планы: А, Б, С. План А – гэта першы, самы верагодны, самы просты варыянт дзеянняў. Што мы робім у звычайных умовах, калі ўсё працуе? То есть мы ідзем на работу по пэўнаму маршруту, мы выходзім з дому, выключаем электрычнасць, выключаем, зразумела, паглядзелі, ці ўсё наш выключаны вада, газ і так далей. План Б. Што мы робім, калі нешта не спрацавала? Напрыклад, нешта здарылася ў метро, здарылася на электратранспарце, значыць, мы выбіраем альтэрнатыўны маршрут, мы ведаем, як даехаць з пункту А ў пункт Б альтэрнатыўным маршрутам. Або адключылася электрычнасць, электраэнергія. Што мы будзем рабіць? Або няма сувязі. Што мы будзем рабіць? Ну і план С – гэта план
на тое, што мы робім, калі сітуацыя рэзка пагоршылася, напрыклад, разрываецца камунікацыя, абвешчана эвакуацыя і так далее. Чаму гэта важна? Таму што у стрэсе мозг не генеруе новыя ідэі. Ён ужо шукае нейкія знаёмыя шаблоны, і калі шаблонаў гэтых няма у вас в галаве, то вы губляецеся. Ва ўмовах любой краіны гэтыя планы спрацуюць, і трэба памятаць, што часам сапраўды план С ён можа быць, можа ён існаваць, але будзе патрэбен толькі падчас нейкіх лакальных крызісаў. Ну, напрыклад, то, што было ў Мазыры у сувязі з тым, што не забяспечвалася электраэнергіяй насосы водаправоднай сеткі, вода у шматпавярховыя дамы перастала паступаць. І людзі сутыкнуліся з тым, што ў іх адсутнічала вода. Калі б горад быў невялікі, так, калі б гэта было, конечно, больш ранейшы гістарычны перыяд, мы б спакойна набралі вады по рэцэ, там, або б ведалі, дзе крыніцы б'юць, і так далей. У шматтысячным горадзе гэта не спрацуе, і сітуацыя з водазабеспячэннем яна наладзілася толькі пасля таго, калі горад з іншых тэрыторый, з іншых гарадоў, з іншых там нават там складоў ваенных прыцягнулі цыстэрны і напоўнілі вадой і развезлі ее па мікрараёнах. То есть людзі нават не ведалі, у іх не было плана С, дзе браць воду. Конечно, варыянт А пабегчы у краму, все скупіць, але там таксама рэсурсы вельмі абмежаваныя. Большасць планаў, якія вы сабе плануеце, яны развальваюцца не з-за дрэннай нейкай логікі, а з-за таго, што пра іх ніхто не дамовіўся, і пра іх ніхто не ведае. Так што пытанні, на якія ваша сям'я павінна мець адказы, хто за каго адказвае, дзе сустракаецеся, калі раптам разышліся, згубіліся, і хто прымае канчатковае рашэнне. І тут вельмі важна памятаць, што вось гэтыя ваши сямейныя планы А, Б, С, гэта не сакрэтны дакумент, а агульнае разуменне паводзінаў. Які трэба гэты план абмеркаваць з дзецьмі проста і спакойна, з пажылымі людзьмі, якія гавораць: гэта ўсё аб мяне, я тут пасяжу, ўсё будзе добра, а вы ідзіце, едзьце, паважліва, настойліва, а з усімі астатнімі без панікі і без запагалохвання. І важна дамовіцца, як сям'я будзе рэагаваць на афіцыйнае паведамленне, калі яны знаходзяцца у розных кропках, дзе яны павінны збірацца, калі не было хаосу. І памятаць, што трэба вось гэта быць самастойная каардынацыя дзеянняў без нейкіх знешніх указанняў. Не сядзець там па розных кутах горада і чакаць, калі вам парадую скажуць, дзе збірацца, а ўжо мець план свой сустрэчы, калі вы разгубленыя. Контакты. У крызіс сувязь адна з першых рэчаў, якая выходзіць з ладу. То есть электраэнергія абрываецца, работа станцый мабільных спыняецца, і мабільны телефон ваш можа быць пашкоджаны, напрыклад, электрамагнітная хваля пашкодзіць ваш телефон, і все, ён не працуе. Так што контакты некалькіх асоб вашай сям'і, блізкага кола, яны павінны быць не толькі ў телефоне. Кожны член сям'і павінен ведаць мінімум 2-3 нумары на памяць, як гэта не складана можа быць. Можете запісаць дзесьці. І варта мець контакт чалавека па-за вашым раёнам, горадам, чалавека, якому вы давяраеце, які можа стаць каардынатарам вашай сувязі, вашай сям'і. І у любой дзяржаве, дзе б вы не знаходзіліся, то есть карысна ведаць, як працуюць СМС-апавяшчэнні, якія каналы апавяшчэння з'яўляюцца афіцыйнымі, каб не трапіць на фейкі. І заўсёды трэба памятаць, што магчымы перабоі сувязі і блакаванне інфармацыі. Яшчэ адзін момант з пункту гледжання планавання – гэта дакументы і дубляванне інфармацыі. Дакументы гэта не толькі пашпарт, то есть мінімальны набор гэта асабістыя дакументы, гэта нейкія медыцынскія даведкі, асабліва калі это датычна людзей хворых або пажылых. Гэта страхоўкі,
контакты близких. Ну и, конечно, проводит дубляванне інфармацыі. То есть акрамя арыгіналу мець папяровыя копіі, ну і добра яшчэ мець лічбавыя копіі або на флешкі, або дзесьці загнаць в воблака. Ну і вось гэтыя планы АБЦ вашых паводзінаў гэта не пра ўсё прадбачыць, гэта пра тое, каб у хаосе мець апорныя пункты. Нягледзячы на тое, гэта якая надзвычайная сітуацыя, прыродна-кліматычная, тэхнагенная, военная, гібридная. То есть, калі у вас ёсць вось гэты план АБЦ, калі вы дамовіліся сваёй сям'і пра гэтыя планы, калі вы маеце контакты і дакументы, вы ўжо значна больш падрыхтаваны, чым большасць людзей. І калі раптам нават здараецца прыродна-кліматычная нейкая надзвычайная сітуацыя, напрыклад, і вы вырашылі все-таки вам або абвесцілі эвакуацыю, вы павінны ведаць, што вось гэты комплект павінен быць у адным месцы. Вы забралі трывожны чемоданчик і зайшлі з дому. Да гэтага моманту мы шмат гаварылі пра рызыкі, пра мысленне, пра планаванне, але бяспека пачынаецца не са слоў і не з ведаў, яна пачынаецца з дзеянняў. І таму я прапаную, каб вы зрабілі две вельмі важныя рэчы. Спачатку гэта ацанілі сваю асабістую гатоўнасць, ну а пасля я вам дам нават хатняе заданне, якое ператворыць агульную размову ў канкрэтны план для вашай сям'і. Перш за ўсё, гэта міні-чек-ліст асабістай гатоўнасці. То есть гэта не экзамен, гэта не тест, гэта спосаб зразумець, дзе вы находзіцесь сёння без параўнання з іншымі. То есть, і от паспрабуйце адказаць сабе сумленна, так ці не. Блок асабісты такі. Ці разумееце вы асноўныя рызыкі ў сваім рэгіёне? Ну, зараз адказваць не трэба, пра сябе праганіце гэта ўсё. Ці ведаеце, дзе бліжэйшае бяспечнае месца або ўкрыццё каля вас? Ці ёсць у вас базавыя навыкі першай дапамогі? Ну, маецца на ўвазе першай медыцынскай дапамогі. Ці ведаеце вы, што рабіць пры пажары, пры блэкауце або пры эвакуацыі? Другі блок у адносінах да сям'і блізкіх. Ці абмяркоўвалі вы план дзеянняў? Ну, тут мы прадугледжваем, што быццам бы вы яго як бы стварылі. Ці ведаеце вы, дзе сустракаецеся, калі страціце сувязь раптам? Ці ўлічылі вы патрэбы дзяцей, пажылых, людзей з інваліднасцю і хатніх жывёл? Ну і трэці вельмі важны блок – гэта блок планавання рэсурсаў. Ці ёсць у вас мінімальныя запасы, каб пражыць, напрыклад, суткі двое-трое? Ці маеце вы копіі дакументаў? І ці захаваныя вашыя контакты ў паперы, з кім пры раптам нейкай рызыкі, пры надзвычайнай сітуацыі вы павінны будзеце звязацца, або вам дапамогуць, калі вы будзеце самі не здольныя звязацца. Ну, калі вы адказалі не на некалькі з пунктаў, гэта нармальна, таму што гэта не паказчык слабасці, гэта кропка старту. Ну і вось я хацеў бы вам прапанаваць стварыць карту рызык вашай сям'і. Гэта не даклад, это не складаная схема, то есть дастаткова будзе лістка паперы або нататак у тэлефоне, і вот адказаць на такія пытанні. Описать вашу ситуацию, то есть где вы живете, колькі вас, хто залежыць ад вас. Крок другі – гэта вызначыць асновы магчымыя рызыкі, то есть па тых надзвычайных сітуацыях, якія яны існуюць у вашым населеным пункце. Якія могуць быць? Аднойчы, дарэчы, таксама такі асабісты вопыт, прыехаў да мяне ў госці сябар, вось, і ён пачаў разбірацца, то есть, ну, пэўны час у той кватэры, якую я здымаю,
І аказалася, што ў меня была вельмі вялікая рызыка пажару ў сувязі з тым, што пры падключэнні, то есть я не глядзеў вельмі так добра саму кватэру, але аказалася, што як называецца, пераключальнік, то, што мы называем пробкі, там аказалася яшчэ папярэднія жыльцы паставілі, як называецца, кинули проволоку, каб абмінуць аднаго з выключальнікаў. І пры моцным, калі включаў некалькі прыбораў, бытавых прыбораў, гэта вось провод пачаў іскрыць, там аж было абплаўлена ўсё. То есть сапраўды гэта была вялікая рызыка пажару. Прыйшлося хуценька ўсё спраўляць, каб гэтая рызыка была мінімізавана і ліквідавана. Так вось, адзін з крокаў гэта вызначэнне магчымых рызык нават у вас дома. Рызык таксама са сувяззю, эвакуацыя, дарэчы, ці ёсць каля вас пробка, дзе будзе праводзіцца эвакуацыя. Ну і, конечно, ці ёсць у вас нейкія сацыяльныя або ваенныя рызыкі. Дарэчы, тэхнагенныя рызыкі таксама, таму што наяўнасць каля вашага жылля нейкіх прамысловых прадпрыемстваў гэта вельмі велізарная тэхнагенная рызыка. Яна прапісваецца нават пры такіх, называецца, гэтыя рызыкі прапісаны для гэтых прадпрыемстваў пры так названай нарматыўнай рабоце, што яны могуць існаваць. Спецыялісты ведаюць, як у іх разбірацца. І пасля я вам таксама раскажу адзін з прыкладаў, дзе гэта все можна знайсці. Крок 3. Адзначце уразлівых элементаў у вашым асяроддзі сацыяльным. То есть это дзеці, пажылыя, людзі з асаблівымі патрэбамі, і, канешне, хатнія жывёлы. І крок 4 – это продумать першыя дзеянні. То есть, што вы будете рабіць у першыя 10 хвілін пры надыходзе той ці іншай надзвычайнай сітуацыі. І дзе вы будете атрымліваць інфармацыю, хто за што адказвае, і куды вы пойдзеце, калі трэба пакінуць дом, калі вы разумееце, што дом становіцца небяспечным. Так што паспрабуйце зрабіць такую карту рызык. Што я хацеў сказаць? Я са студэнтамі падчас заняткаў мы разбіралі так званыя планы крызіснага кіравання у гарадах розных краін. Мы разглядалі Польшча і Беларусь. Так вось, планы крызіснага кіравання гарадоў у Польшчы, яны ёсць на сайтах гарадскіх адміністрацый, на гарадскіх сайтах, і гэта вельмі цікавая інфармацыя, таму што яна паказвае сапраўды, якія рызыкі выяўляюць спецыялісты. Ёсць рэйтынг гэтых рызык. Для беларускіх гарадоў мы рабілі такую, рабілі мадэльныя сітуацыі рызыкоўныя для некалькіх беларускіх гарадоў. Таксама я на наступным занятку змагу падзяліцца, то есть па рэйтынгу, якія рызыкі для тых ці іншых гарадоў мы вызначылі з нашымі студэнтамі. І паспрабуйце гэтую карту рызык скласці для сябе. І ось, калі абагульняць усю нашу сённяшнюю лекцыю, то гэта, перш за ўсё, не пра страхі і не пра катастрофы, гэта пра ўсведамленне і пра выбар. Я спадзяюся, што вы зразумелі, што рызыкі сталі часткай нашага сучаснага жыцця. Я спадзяюся, што вы навучыліся адрозніваць розныя тыпы пагроз, пачалі думаць пра сябе і пра сваю сям'ю, і атрымалі першыя інструменты падрыхтоўкі. То есть гэта не робіць нас параноікамі, гэта робіць нас адказнымі людзьмі. І на наступнай лекцыі мы ўжо перайдзем з вами да большай практыкі, пагаворым пра падрыхтоўку дома, да розных надзвычайных сітуацый, падрыхтоўка, пра канкрэтныя дзеянні ўжо у надзвычайных ситуациях.